Еўразвяз уводзіць новыя санкцыі супраць Расіі. Пакет закране беларускія банкі і вайсковую прамысловасць. У Беларусі з'явіцца другі цэлюлозна-кардонны камбінат. Месцам абралі Віцебшчыну. А бацькоў абавяжуць абараняць дзяцей ад шкоднай інфармацыі ў сеціве. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць бяспечны лайк пад трансляцыяй. Еўрапейскі звяз афіцыйна ухваліў 18-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Яго ўжо называюць адным з самых жорсткіх. Фінансавыя, прамысловыя і абаронныя абмежаванні датычаць таксама Беларусі. Падрабязнасці з Брусэлю ад нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Сёння тут, у Брусэлі, далі зялёнае святло новаму 18-му санкцыйнаму пакету супраць Расіі. Абмежаванні скіраваныя на гандаль расійскай нафтай, на банкаўскі сектар і замежныя кампаніі. Перадусім з Беларусі і Кітаю, што дапамагаюць абыходзіць уведзеныя еўразвязам санкцыі. Узгадненне санкцыяў заняло амаль месяц праз спрэчкі краінаў-чальцоў еўразвязу. Апошнюю сваё вета зняла Словаччына, незадаволеная перспектывай паступова адмовіцца ад расійскай нафты. Звычайна праблемы стварае Угоршчына. Акрамя моцнага удару па расійскай нафтавай сферы, санкцыйны пакет еўразвязу мае і беларускі складнік. Вядома, што нашай дзяржавы будуць датычыць 8 пазіцыяў. Яны закрануць вайскова-прамысловы комплекс і банкі. Дакумент пакуль не апублікавалі, чаго чакаць беларусам ад 18-га пакету санкцыяў еўразвязу, разбіраўся Антон Бяздольны. З прэс-рэлізу Рады Еўразвязу адносна новага санкцыйнага пакету вынікае, што ў першую чаргу абмежаванні накіраваныя на вайскова-прамысловы комплекс і закрануць 8 прадпрыемстваў. У медыях фігураваў завод «Легмаш». Летась у траўні яго наведваў Лукашенко. Мало ли что у нас не было. Надо же двигаться. Не будем же мы все время лапти пустить. Надо производить серьезно. Тады ў кадры з паездкі трапілі балванкі снарадаў для расійскай сістэмы «Град». Расследавальнікі з ініцыятывы «Белпол» подтвердили, аршанское предприемство тесно сопрацовничает с российским ВПК. Сейчас давайте подробно разберем часть цепочки основных производителей деталей к реактивным снарядам. В этой цепочке состоят БМЗ, Бастюб, завод «Легмаш», завод точной электромеханики. Летась «Легмаш» уже трапил под санкции Канады, Великой Британии и США. Еўрапейскія санкцыі яны перашкаджаюць дзейнічаць у двух напрамках. Першае, перашкаджаюць купляць запчасткі для гэтых заводах і перашкаджаюць іншым пакупнікам купляць вырабы гэтых заводаў. І гэта вельмі звужае кірмаш для гэтых прадпрыемстваў і перашкаджае ім працаваць. У паведамленні Еўразвязу згаданае ўвядзенне поўнай забароны на банкаўскія транзакцыі. Ці датычыць яно ўсёй сістэмы, ці толькі асобных фінансавых устаноў, пакуль невядома. Раней у каментары выданню «Зеркала» дарадцы Святланы Ціхановскай Франак Вячорка тлумачыў, што гаворка ідзе пра банкі, якія ўжо адключаныя ад сістэмы міжбанкаўскага абмену інфармацыяй SWIFT. Адметна, што Белвэб і Белгазпрамбанк пазбавілі доступу да SWIFT як дачок расійскіх кампаніяў. У новым пакеце могуць апынуцца і іншыя расійскія структуры, што маюць філіялы ў нашай краіне. Да прыкладу, пакуль не падсанкцыйны Альфа-банк. Гэта, канешне, паўплывае на тых кліентаў банкаў, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, альбо тымі, хто меў бы весці разлікі з Беларусю праз гэтыя банкі, то бок там гандлёвыя партнёры беларускіх прадпрыемстваў. Тыя, хто ўнутры Беларусі знаходзяцца, мне здаецца, што на іх гэта не паўплывае. Прынамсі, мы бачым, у Расіі банкаўскія паслугі працягваюць функцыянаваць, працягваюць аказвацца. Акрамя таго, 18-й пакет уключае забарону на транзіт шэрагу тавараў праз тэрыторыю Беларусі і поўнае эмбарга на імпарт зброі з нашай краіны. Тэкст дакументу з падрабязнасцямі абяцаюць апублікаваць бліжэйшым часам. Антон Бяздольны, Белсат. І вяртаемся ў Брусэль, дзе наш калега Алесь Сіліч сачыў за тым, як быў ухвалены 18-й пакет санкцыяў супраць Расіі.
Сёння тут у Брусселі далі зялёнае святло новаму 18-му санкцыйнаму пакету супраць Расіі. Абмежаванні скіраваныя на гандаль расійскай нафтай, на банкаўскі сектар і замежныя кампаніі, перадусім з Беларусі і Кітаю, што дапамагаюць абыходзіць уведзеныя еўразвязам санкцыі. Узгадненне санкцыяў заняло амаль месяц праз спрэчкі краінаў-чальцоў еўразвязу, апошнюю сваё вета зняла Словаччына, незадаволеная перспектывай паступова адмовіцца ад расійскай нафты. Звычайна праблемы стварае Угоршчына, але гэтым разам Словаччына. Часам я думаю, як можна патлумачыць назіральнікам звонку, што мы не здольны ўвесці санкцыі супраць Расіі, бо ўвесь пакет блакуе ўсяго адная краіна-чалец. Я пачуў на сустрэчу ў аўторак, што ім патрэбны ліст ад Урзулі фон дер Ляйен, каб даць нейкія гарантыі. Але ўрэшце рэшт нам удалося прадэманстраваць, што нават калі мы часам маем пэўныя нацыянальныя цяжкасці, мы ўсё ж знаходзім еўрапейскія развязанні. Менавіта ж 18-й санкцыйны пакет прадугледжвае зніжэнне столі цэнаў на нафту з $60 за барэль да 47. Цана, аднак, будзе дынамічная, то бок будзе змяняцца ў залежнасці ад рынкавай сітуацыі. Аднавілі і спіс ценявога флоту, у яго дадалі каля сотні расійскіх караблёў, што ўскладніць Крамлю магчымасць незаўважна прадаваць нафту па высокіх коштах. Пад поўную забарону цяпер угоды на аперацыі з паўночнаю плынню 1 і 2. Гэта адаб'ецца на завяршэнні будаўніцтва, на магчымасцях абслугоўвання і рамонту газаправодаў. Пад абмежаванні таксама трапілі 22 банкі. Гэта вельмі важны пакет. Ён асабліва б'е па энергетычным сектары Расіі, які працягвае прыносіць ёй даходы для вядзення вайны і агрэсіі супраць Украіны. Нагадаем факты. Ужо некалькі месяцаў таму прэзідэнт Зеленскі і украінцы заявілі, што яны гатовыя да перамоваў, гатовыя да спынення агню, каб сесці за стол перамоваў. Аднак адзіны, хто сёння адмаўляе дыпламатыю, адмаўляе перамовы, хто працягвае эскалацыю абстрэламі і выстаўляе максімалісцкія патрабаванні ў гэтым канфлікце, гэта Владзімір Пуцін, гэта Расія. Ці здольныя гэтыя захады спыніць расійскія абстрэлы Украіны? Пытанне хутчэй рытарычнае, бо практыка паказвае, а ніводзін з папярэдніх пакетаў не стрымаў Крамля ад атак на мірныя гарады Украіны. Тым не менш, Бруссель настойвае, 18-й пакет – гэта інвестыцыя ў стратэгічны ціск на ваенную машыну Пуціна. У тым ліку і праз Беларусь. Алексей Белсат, Бруссель. Беларуская дэлегацыя прэзентуе ОАН нацыянальную справаздачу аб тым, як мы дасягаем мэтаў устойлівага развіцця. Такіх глобальных мэтаў 17 дзеля барацьбы з беднасцю, голадам, няроўнасцю, змяненнем клімату для забеспячэння міру і росквіту да 2030 года. Беларусь у ліку краінаў, што забавязаліся імкнуцца да выканання гэтых мэтаў. Што гэта дае нашай краіне і чаму ўлады стараюцца ашукаць з паказнікамі, распавядзе Юлія Цяльпук. Сёлета 32-е месца са 167. Беларусь у топе сусветнага рэйтынгу мэтаў устойлівага развіцця. МУР у скароце. У матэрыялах пра дасягненне Беларусі з пляцоўкі ААН на ўвесь свет транслюецца. Беларусь относится к категории стран с очень высоким уровнем человеческого развития. 66-е место принадлежит нашей стране в индексе социального прогресса. В суверенной республике Беларусь последовательно укрепляются принципы народовластия. В стране проводятся диалоговые площадки, широко обсуждаются знаковые законопроекты. По показателю «Доступ к базовым знаниям» мы на 22-м месте в индексе социального прогресса. Гендерная роўнасць, высокія тэхналогіі, інтэлектуальная эканоміка, экалагічная бяспека, палёт у космас і атамная энергетыка. У справаздачы апісаныя станоўчыя крокі ў напрамку да сусветнай стабільнасці, на выкананне якіх ААН вызначыла прамежак 2015-2030 гады. Беларусь такім чынам ідзе да гэтых мэтаў 32-й. Нацыянальныя справаздачы для ААН аналізуюць аўтарытэтныя агенцтвы і акадэмічныя установы, абапіраючыся на звесткі, напрыклад, Белстату, які пасля 20-го году паказвае толькі тую статыстыку, якую дазволяць зверху. Каб лукашэнкаўскую прапаганду не прынялі за чыстую манету, паўстала альтэрнатыўная справаздача, якую прэзентавала Ірына Панядзельнік з зялёнай сеткі. В этом году можно сказать, что точно не соответствует. Это, например, вот 10-я цель устойчивого развития про неравенство, вопросы неравенства. Туда также входят и вопросы с правами ЛГБТК+. СУР-16 красным цветом обозначены, потому что там как раз-таки используются индексы, например, по свободе СМИ или по правосудию.
Нават суб'ектыўна ацаніць адпаведнасць у 17 мэтах можаце праз гэтую каляровую табліцу на 25-й старонцы рэйтынгу. Меркаванне беларускіх незалежных экспертаў, што там не ўлічаныя сацыяльныя праблемы, вынішчэнне культуры і гісторыі, дзяржаўная ідэалогія, рэальныя эканамічныя і экалагічныя паказнікі, па тым жа экспарце ці то ў выкідах СО2. Навошта рэжыму рыхтаваць такія справаздачы? Раньше на это давали много денег, миллионы от Европейского Союза и от отдельных государств, например, типа Германии были отдельные программы и по мониторингу, и по достижению цели устойчивого развития. Естественно, сейчас все это прекращено. На ЦУР дают деньги Российская Федерация, но это все вместе около $1 миллиона было в прошлом году. Сейчас и того меньше. Речь о международном престиже абсолютно. Краіны з рэйтынгавага топу запрашаюць да ўдзелу ў глобальных дыскусіях. На месца ў МУР звяртаюць увагу інвестары, хоць у гэтай галіне ёсць і больш профільныя рэйтынгі. І нарэшце поспехамі можна пахваліцца перад беларусамі, якія прывыклі давяраць прапагандысцкім СМІ. Юлія Цяльпук, Белсат. У Беларусі пабудуюць другі цэлюлозна-кардонны камбінат. Размесцяць прадпрыемства ў мястэчку Дуброўна Віцебскай вобласці. Паводле міністра лясной гаспадаркі Александра Куліка, патрэба ў яшчэ адным заводзе для вырабу цэлюлозы звязаная з накопленым у краіне лішкам нізкасортнай драўніны. Гэтак, паводле міністра, выбар месца абгрунтаваны тым, што на ўсходзе Беларусі шмат незапатрабаванага цяпер рэсурсу – вольхі ды бярозы. Пабудаваць аб'ект плануюць цягам 5 гадоў з прыцягненнем замежнага капіталу, якога менавіта Александр Кулік не ўдакладніў. Аднак яшчэ летась чыноўнікі анансавалі выкарыстанне кітайскіх тэхналогіяў. Іншы прыклад кітайскіх інвестыцыяў – завод беленай цэлюлозы ў Светлагорску. Прадпрыемства, што афіцыйна запусцілі ў 2020 годзе, гэтак і не выйшла на праектную магутнасць. У чэрвені 2023-го у выніку выбуху на заводзе загінулі 3 працаўнікі. На дадатак, яшчэ падчас тэставай эксплуатацыі прадпрыемства жыхары Светлагорску скардзіліся на непрыемны пах. Спачатку ацэнены на $850 мільёнаў, праект амаль цалкам меўся пакрыць кітайскі крэдыт. Пасля аварыі беларускі канцэрн для вытворчасці лясной і дрэваапрацоўчай прамысловасці заявіў, што будзе завяршаць будаўніцтва заводу беленай цэлюлозы самастойна. У Беларусі сабралі 2/3 азімага ячменю, падае Міністэрства сельскай гаспадаркі. Чыноўнікі тым часам слухаюць Лукашэнку больш за 2 гадзіны. Столькі працягвалася селектарная нарада. Уборку ўраджаю традыцыйна назвалі важным пытаннем нацыянальнай бяспекі. А што на справе? Ірына Дарафейчук. И еще я вам просто советую не расслабляться. Штогод, прыкладна ў гэты час, Лукашенко абвяшчае чарговую бітву за ўраджай, праводзячы селектарную нараду. Страда – это, если хотите, наш продовольственный фронт. И от этого фронта зависит все. Мужики, помните одно, спокойно в этом году не будет. Важнейший этап сельскохозяйственной работы, который как никогда определит вес республиканского каравая в этом году. Завядзёнцы ўладаў ладзіць селектарныя нарады пра бітву за ўраджай шмат гадоў. Раней гэта былі своеасаблівыя шоу ў жывым эфіры. Да прыкладу, ў 1996-м, звяртаючыся да кіраўніка адной з вобласцяў, Лукашенко заявіў, цытата, «Ты тройчы скардзіўся на засуху, я табе дождж даў». У 2004-м таксама з нагоды надвор'я тагачасны кіраўнік Берасцейшчыны назваў Лукашенку трошкі вышэйшым за Бога. Апошнія гады прэс-служба замест онлайн-выступаў змяшчае змантажаванае і бадай адрэдагаванае видео. Можно, конечно, разважаць пра прапагандысцкую мэту нарадаў, маўляў, Лукашенко з народам гэта дэманструе, але мяркую, што ў гэтых нарадаў не мэта, а прычына. Бо Лукашенку просто падабаецца праводзіць такія нарады і займацца сельскай гаспадаркай. Ён як ёсць кіраўнік калгаса, вось у такім кантэксце ён і мысліць. Праблема падчас нарадаў штогод гучаць адны і тыя ж. Тут і крадзяжы, і недахоп кадраў, і негатовасць тэхнікі. Пра сёлетнія праблемы мы ўжо распавядалі на нашым канале на падставе перададзеных Белполам непублічных справаздачаў чыноўнікаў. Никак не победим приписки. В 5% проверенных хозяйств установлены случаи, когда техника была готова к работе только на бумаге. Удивительно, кого пытаются обмануть. Ці ўплываюць гучныя разносы на вынік сельскагаспадарчай працы?
Ва ўсіх краінах па ўсім свеце стагоддзямі і тысячагоддзямі збіраюць ураджай, і для гэтага не трэба аніякія нарады з кіраўніком дзяржавы. Калі такія нарады праводзяцца, гэта сведчыць пра яго ўласныя густы, но арганізацыйна пра тое, што калі такія нарады раптам патрэбныя, то значыць сістэма абсалютна дысфункцыянальна. Значыць, як у анекдоце, трэба, каб Лукашенко ўручную па тэлефоне бульбу перавернуў. Калі раней інспектаваць збор ураджаю Лукашенко выпраўляўся сам, сёння ў поле едуць прапагандысты. Вообще за сельским хозяйством, за всем вот этим, что мы сейчас видим за нашими спинами, будущее. Бо ў бітве за ураджай усе сродкі добрыя. Ірына Дарафейчук, Белсат. Што чытаюць і глядзяць, з кім перапісваюцца. Бацькі маюць кантраляваць сваіх дзяцей і ведаць, чым тыя займаюцца ў віртуальнай прасторы. У гэтым упэўненыя ў Міністэрстве ўнутраных справаў Беларусі. А таму бацькоў абавяжуць абараняць дзяцей ад інфармацыі ў інтэрнэце, якая наносіць шкоду іхнаму здароўю і развіццю. Адпаведны прававы акт ужо распрацаваны і набудзе моц у студзені. Пра якую шкоду вядзецца, разбіраўся Уладзіслаў Корсак. Забяспечыць абарону дзяцей ад інфармацыі ў інтэрнэце, якая чыніць шкоду іхнаму здароўю і развіццю. Падавалася б лагічная справа і нават маральны абавязак бацькоў. У Беларусі, аднак, дапамагаць з гэтым узялася дзяржава. Паводле МУЗ, дзяржаўныя органы распрацавалі адпаведны прававы акт. Гэтак, праз змены ў закон аб правах дзіцяці ў кодекс аб шлюбе і сям'і, бацькоў фактычна абавяжуць сачыць за дзецьмі ў інтэрнэце. Если говорить про Беларусь и говорить в контексте Беларуси, то это будет очередное закручивание гаек. Если вдруг дети начинают, там, например, интересоваться какими-то материалами, которые с точки зрения белорусского режима признаны экстремистскими, то ответственность будет лежать на родителей. Фармальнае прызначэнне абноўленага закону прававая ахова дзяцінства і правоў дзіцяці. У рэальнасці ж, паводле Белполу, у сілавікоў з'явіцца яшчэ адна нагода паставіць так званую недабранадзейную сям'ю на ўлік, абвясціць, што яна ў сацыяльна небяспечным стане. Может быть вполне такая ситуация, когда в школе какие-нибудь заучи будут брать телефон. Если будет что-то установлено, то будут вызываться так называемые правоохранительные органы, будут вызываться родители, и будет начинаться уже, например, административный процесс. У якасці аднаго з метадаў кантролю за дзецьмі МУЗ рэкламуе, напрыклад, праграмы бацькоўскага кантролю. Самая главная защита в интернете детей – это критическое мышление, его развитие. Потому что мы не можем защитить наших детей от всех проблем, да? А должны их научить быть готовыми самостоятельно понимать, где проблема, да, где плохой материал, отличать правдивый, адекватный материал от какого-то опасного. Итого у нас есть 3 кита. То есть это информация, правильное, да, критическое мышление и доверие к взрослым. Зменамі ў закон замацавалі таксама абавязак дзяржаўных органаў ды іншых арганізацыяў інфармацыйна дапамагаць бацькам адсочваць актыўнасць іхных дзяцей. Што датычыць самых дзяцей, то паводле нашых экспертаў можна чакаць узмацнення спробаў заахвоціць іх далучыцца да так званых патрыятычных летнікаў ды ідэалагічнага актывізму. Тут своя небяспека. Если вам кажется, что пропаганда имеет малое значение, то вспомните гитлеровскую Германию, да, когда геббельская пропаганда и Гитлер-Югент привели к тому, что люди не просто проголосовали за Гитлера, а они еще пошли слепо воевать, да, веря, что так и должно быть. Поэтому пропаганда работает. Поэтому будьте внимательны, при возможности избегайте посылания ваших детей в подобные места. Згаданыя змены ў закон толькі вяршыня айсбергу ў спробах рэжыму кантраляваць актыўнасць у інтэрнэце грамадзянаў усіх узростаў. У планах, напрыклад, стварэння белкамнагляду, аналагічнага Роскомнадзору органу інтэрнэт-цэнзуры, распрацоўвання ўласных аперацыйнай сістэмы ды вэб-браўзераў і нават дасягнення так званага лічбавага суверэнітэту. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Першае ў гісторыі незалежнай Беларусі паляванне на мядзведзя, што завяршылася трафеем. Здабыў жывёліну Дзяніс Клямец. Паляўнічы перамог у разыгранцы на права на паляванне на бурых мядзведзяў, што адбылася напярэдадні. Охотник с Бреста, с Брестской области. Все потом сейчас замерим. Вот такая лапа. Руки трясутся, все трясется.
Агулам сёлета плануюць застрэліць каля 20 мядзведзяў. Права на паляванне будуць выдаваць з дапамогаю праграмы выпадковага выбару заявак. Разыгранкі праводзяць штотыдзень у аўторкі. Першая прайшла 8 ліпеня. Падчас першага палявання мядзведзя пастанавілі не страляць. Раней буры мядзведзь у Беларусі быў пад абаронаю чырвонай кнігі. Правілы скарэктавалі летась указам Лукашэнкі. І да навінаў спорту. Пасля перамог Нёмну і Торпед Белаза у Еўракубках Беларусь узнялася на 49-е месца ў рэйтынгу каэфіцыентаў УЕФА. Каб захаваць 4 квоты на удзел нашых клубаў у Еўракубках, трэба утрымацца ў топ-50. Падрабязней пра футбол і не толькі ў нашым дайджэсце. 3 беларускія клубы працягнуць выступаць у другім раўндзе кваліфікацыі футбольнай лігі канферэнцыяў. Жодзінская Торпеда Белаз і гарадзенскі Нёман пасля перамог у першых матчах у двубоях у адказ таксама былі мацнейшыя за македонскі работнічкі і армянскі Урарту адпаведна. Расійская «Дынамо» скончыла свой удзел у Еўракубках на першай стадыі, не здолеўшы пераадолець супраціву чарнагорскай Сут'ескі. Супернікамі «Торпеда Белаз» і Нёмну ў другім раўндзе турніру стануць ізраільскі «Макабі Сталь-Авіву» і славацкі «Кошыце». Працягне выступ у лізе канферэнцыяў і менская «Дынамо». Пасля вылету з лігі чэмпіёнаў іх чакае супрацьстаянне з албанскай «Эгнат'яй». Паводле інсайду трыбуны, кіраўніцтва «Дынамо» адправіла ў адстаўку галоўнага трэнера каманды Вадзіма Скрыпчынку, а ягонае месца зойме Александр Паўлаў, які ўваходзіў у трэнерскі штаб Скрыпчынкі. Міжнародная федэрацыя гімнастыкі перагледзела ўмовы допуску беларускіх спартоўцаў да ўдзелу ў міжнародных спаборніцтвах. Цяпер атлеты з Беларусі змогуць выступаць з нейтральным статусам не толькі ў індывідуальных дысцыплінах, але і ў камандных і групавых відах. У мастацкай гімнастыцы беларускія вяртаюцца на міжнародную арэну з групавымі выступамі. Напрыклад, у скачках на батуце нашы атлеты атрымаюць магчымасць змагацца за медалі ў сінхронных і змешаных дысцыплінах. Свет экстрэмальнага спорту развітаўся з адным са сваіх сімвалаў, аўстрыйскім парашутыстам Феліксам Баумгартнерам. Яму было 56 гадоў. Ён загінуў, страціўшы кантроль над маторным парапланам у Італіі. Баумгартнер увайшоў у гісторыю яшчэ ў 2012 годзе, калі здзейсніў рэкордны скачок са стратасферы з вышыні 38 кіламетраў. Надзеўшы адмысловы касцюм, ён пераадолеў гукавы бар'ер, разагнаўшыся да хуткасці больш за 1300 кіламетраў на гадзіну. На паўночным полюсе ўпершыню ў гісторыі прайшоў турнір па гольфе. Удзельнікі з 9 краінаў выйшлі не на зялёныя палі, а на лёд, каб пазмагацца за званне чэмпіёна Nord Pole Clock Golf. Нягледзячы на суворыя ўмовы Арктыкі, правілы засталіся простымі. Трапіць у лунку, набраўшы найбольшую колькасць пунктаў за мінімальны час. Пераможцам стаўся Джеймс Эльят Сквер з Вялікай Брытаніі, які хутчэй за ўсіх зрабіў 16 дакладных удараў. Андрэй Сульжыц, Павел Алейнікаў, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале, QR-код на вашых экранах. У апісанні ж да гэтага відэа інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна і ставіць бяспечныя падабайкі, што я і прашу зрабіць. Інфармацыйны вечар працягне праграма онлайн і студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Вітаю гаспадарства з кіраўніком НАУ Паўлам Латушка і украінскім палітолагам Яўгенам Магдай. Сёння абмяркуем прыняццё Брюсселем самага буйнога санкцыйнага пакету супраць Расіі і Беларусі. Гэта неўзабаве, а пакуль коротка пра самыя цікавыя публікацыі на нашай старонцы belsat.eu. Беларусы з розных рэгіёнаў Украіны хваляцца ў сацыяльных сетках багатым ураджаем грыбоў. Аднак адна рэч – гэта назбіраць лісічак ды баравікоў, каб прыгатаваць іх для сябе ці сям'і і нарыхтаваць на зіму. Іншае – паспрабаваць зрабіць ціхае паляванне прыбытковым. Наколькі апошняя ідэя паспяховая ў Беларусі, разбіраўся журналіст інтэрнэт-старонкі Белсат Алесь Новоборскі. Сваім прыкладам у сеціве падзяліўся і блогер Александр Гарбацевіч. За 2 дні ў Валяр'янаве пад Менскам ён атрымаў даход $220, пры выдатках $70. Грыбнікі заўважаюць, самастойна прадаваць больш выгадна, чым здаваць прадукцыю дзяржаве. Напрыклад, калі ў звычайнай краме грыбы прадаюць прыкладна за 55 рублёў за кілаграм, то закупачныя цэны Белкаапсаюзу ніжэйшыя ў 5-10 разоў. Блогерка Ірына Філіпова ў адным з ролікаў паведаміла, што ў Глузскім раёне лісічкі прымалі за 4,5 рублі.
На што каментатары ёй заўважылі. Цана яшчэ добрая, бо прымаюць і па 3 рублі за кілаграм. Іншыя прыклады, а таксама гісторыі пра ягадную касу знойдзеце на belsat.eu. Русифікацыя зрабілася больш інтэнсіўнаю. Гэткую выснову зрабіла Асацыяцыя Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў, прааналізаваўшы стан беларускай мовы ў нашай дзяржавы за першае паўгода сёлета. Асноўнае з дакументу сабраў для вас Якуб Хруст. Аналітыкі адзначаюць дамінаванне на беларускім рынку расійскага інфармацыйнага і культурнага кантэнту. Адным з прыкладаў палітыкі русіфікацыі, якую Крэмль праводзіць у Беларусі, у Міжнародным саюзе беларускіх пісьменнікаў назвалі працу 4 расійскіх дамоў, якія ёсць філіяламі федэральнага агенцтва рассупрацоўніцтва. Працягваецца расійская экспансія і ў галіне адукацыі. Гэтак сёлета ўлады Беларусі вылучылі 1000 бюджэтных месцаў для расійскіх абітурыентаў. А беларуская мова у адукацыйнай сферы надалей застаецца маргіналізаванай. У якасці доказу аўтары маніторынгу прыводзяць такую лічбу. Па-беларуску вучацца менш за 10% школьнікаў. Да таго ж скарачаецца колькасць беларускамоўных школаў. Падрабязней чытайце на нашай інтэрнэт-старонцы. Беларусы змогуць наведваць Лаос, што ў паўднёва-ўсходняй Азіі, без візы. Гэта прадугледжвае міжнароднае пагадненне, падпісанае напярэдадні. Калі запрацуе бязвізавы рэжым, у Міністэрстве замежных справаў Беларусі не ўдакладнілі, а краіны, у якія беларусы ўжо могуць выправіцца без візы, сабралі нашыя калегі з belsat.eu. Сярод азіяцкіх дзяржаваў бязвізавы рэжым з Беларусю маюць, сярод іншых, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Аман, В'етнам, Ізраіль і Малайзія. У Амерыцы гэта Аргентына, Барбадас, Бразілія, Венесуэла, Куба, Мексіка і Эквадор. Таксама без візы беларусы могуць паляцець і на Сейшэльскія астравы, найменшую суверэнную дзяржаву Афрыкі. А ці шмат бязвізавых для нашых суайчыннікаў краінаў у Еўропе? Сёлета свабодна можна прыехаць у Албанію. Без візы беларусаў прымуць у Малдове, Паўночнай Македоніі, Расіі, Сербіі, Чарнагорыі і фармальна ва ўкраіне. Палітычна актыўным беларусам варта спраўдзіць бяспечнасць краіны ў спісе, які падрыхтавалі народныя амбасады Беларусі разам з офісам Святланы Ціханаўскай. Беларус захацеў з'ездзіць з дзецьмі на радзіму і на мяжы трапіў у непрыемную сітуацыю. Службовец у цывільным звярнуў увагу на польскі пашпарт малодшага дзіцяці мужчыны і паведаміў, што дзіця, народжанае за мяжою, абавязкова павінна мець беларускі пашпарт, калі адзін з бацькоў грамадзянін Беларусі. Гісторыя, таксама каментар юрысты апублікавалі нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі. Жонка таго самага беларуса распавяла журналістам, што службовец на мяжы не абмежаваўся толькі за ўвагай. Ён заявіў, што калі дзіця наступным разам з'явіцца ў Беларусі без беларускага пашпарта, то пры падтрыманні памежнай службы і органаў апекі яго не выпусцяць з краіны. Юрыст у сферы міграцыйнага заканадаўства Беларусі і Польшчы ў каментары Белсату адзначыў, каб уехаць у Беларусь паводле польскага пашпарта бацькі павінны аформіць дзіцяці выхад з грамадзянства. Для Беларусі ты можаш быць грамадзянінам, нават калі нарадзіўся не ў Беларусі і ніколі там не быў. Так што ў гэтай сітуацыі дзіця не можа прыехаць у Беларусь паводле бязвізу з польскім пашпартам, бо Беларусь лічыць яго сваім грамадзянінам і не прызнае другое грамадзянства Польшчы. Работнік памежнай службы не перавышаў паўнамоцтваў, а толькі прытрымліваўся закону, як бы гэта не было абсурдна на фоне падвойных стандартаў і адсутнасці механізмаў афармлення дакументаў за мяжою. А як прыехаць у Беларусь з дзецьмі, якія нарадзіліся ў Польшчы, чытайце на belsat.eu. Як спыніць рэпрэсіі ў Беларусі, выкарыстоўваючы санкцыйны ціск, і ці здольны самы буйны пакет санкцыяў з боку ЕЗ прыпыніць агрэсіўную палітыку Расіі? Ужо праз момант пачынаем абмеркаванне гэтых тэмаў з топавымі экспертамі ў рэгіёне. Запрашаю. Пачынаем з асноўнай тэмы сённяшняга дня. Еўрапейскі звяз ухваліў 18-й пакет санкцыяў супраць Расіі за агрэсію супраць Украіны. Гэты пакет ужо названы самым маштабным і жорсткім з усіх ранейшых. Упершыню ў гісторыі пад настолькі сур'ёзнымі абмежаваннямі апынуліся не толькі асноўныя сектары расійскай эканомікі, але і Беларусь. Пра што гэты 18-й пакет?
Паводле кіраўніцы еўрапейскай дыпламатыі Каі Калас, новыя захады скіраваныя на тое, каб яшчэ мацней скараціць ваенны бюджэт Крамля. Санкцыі ўключаюць забарону на ўсе трансакцыі з трубапровадамі «Паўночная плынь» і «Паўночная плынь-2», зніжэнне максімальнай цаны на расійскую нафту і дадатковы пераслед так званага ценявога флоту Расіі, які дапамагае абыходзіць папярэднія абмежаванні. Пад санкцыі трапілі 22 расійскія банкі і больш за 50 кампаніяў і асобаў. Асобная ўвага скіраваная на тых, хто ідэалагічна апрацоўвае украінскіх дзяцей на акупаваных тэрыторыях. На гэтым тле Беларусь апынулася пад самымі адчувальнымі санкцыямі з пачатку вайны. За падтрыманне расійскай агрэсіі пад еўрапейскія абмежаванні трапілі 4 беларускія прадпрыемствы вайсковай і абарончай прамысловасці, у тым ліку аршанскі завод «Легмаш», які паводле расследаванняў вырабляе дэталі для расійскіх ракетных сістэмаў «Град». Але галоўны удар па фінансавым сектары. Асноўныя банкі Беларусі трапілі пад поўную забарону на міжнародныя фінансавыя аперацыі. Калі раней гаворка ішла пра адключэнне ад сістэмы SWIFT, дык цяпер замарожаныя ўсе трансакцыі. Гэта азначае, што беларускія кампаніі і звычайныя грамадзяне могуць сутыкнуцца з праблемамі пры аплаце карткамі, пераводзе сродкаў ці куплі тавараў за мяжою. Прыняццю пакету папярэднічалі цяжкія перамовы. Славаччына, якая раней блакавала санкцыі, пагадзілася іх падтрымаць пасля таго, як атрымала ад еўракамісіі гарантыі адносна даставы і кошту газу. І спадарства, нашыя гледачы пад трансляцыяй пакідаюць даволі жорсткія каментары з гэтай нагоды. Напрыклад, Саша Бусел піша: 17 былі проста балаўством, а тут жорсткія. Дасталі ўжо. Абмяркуем гэтую тэму з нашым госцем Паўлам Латушкам, кіраўніком НАУ. Спадар Павел, добры вечар. Дзякую, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Павел, так, ужо паспеў заявіць, і мне гэта перадрукавалі ваш каментар пра тое, што вось гэты новы пакет санкцыяў дэманстрацыя сілы Еўропы. Першае пытанне наше, мы бы хацелі, каб вы в прынцыпе тады і ацанілі тады эфектыўнасць гэтых санкцыяў датычнай і Расіі і Беларусі ў цэлым, так, у чым там вось гэтая сіла заключаецца, у чым пералом? Перадусім, гэты санкцыйны пакет датычыцца Расійскай Федэрацыі, але там ёсць і частка, якая датычна Беларусі. Пакуль мы чытаем толькі агульную палітычную заяву Савета Еўрапейскага Саюза наконт прыняцця 18-го санкцыйнага пакета, мы не бачым падрабязнасцяў. Але з той інфармацыі, якую мы маем у сваім распараджэнні, мы можам зразумець наступнае. Першае, калі ўводзіцца новы ліміт коштаў на цану на нафту расійскую пры паставках на экспорт у памеры $47,6 США, і он паніжаецца з $60, гэта значыцца менш доходаў для эканомікі Расійскай Федэрацыі. 1/3 доходаў бюджэту Расійскай Федэрацыі гэта продаж нафты. Зразумела, што гэта будзе мець непасрэдны ўплыў на магчымасці расійскай эканомікі. Старшыня Цэнтрабанка Расіі Набіуліна кажа пра тое, што наступаюць цяжкія часы. Магчыма, Расія перайдзе ў рэцэсію. Мы бачым, што ўжо сёння памяншаюцца магчымасці продажу тавараў з Беларусі на расійскім рынку, які з'яўляецца галоўным экспартным рынкам для тавараў з Беларусі. Калі Расія памяншае свае доходы ад нафты, значыцца памяншаюцца магчымасці продажу тавараў з Беларусі на расійскім рынку. І гэта будзе мець непасрэдны ўплыў. Таксама важна, што ўводзяцца санкцыі на фінансавыя інстытуты. Я не пагаджуся з аўтарам гэтага рэпартажа, калі ён кажа агульна, што будуць уведзены санкцыі на ўсе банкі беларускія, што гэта заблокуе магчымасць для беларусаў. Пакуль, я яшчэ раз говорю, папярэдне, разумеючы логіку і ту інфармацыю, якую мы атрымлівалі з Брюсселя, размова ідзе пра 4 банкі, якія раней былі адключаны ад сістэмы SWIFT. 22 расійскіх і 4 беларускіх банкі. Так вось, спачатку адбылося адключэнне ад сістэмы SWIFT, але мы казалі нашым еўрапейскім партнёрам, што гэта не блакуе магчымасці беларускіх банкаў дапамагаць у абыходжанні санкцый, уведзеных супраць Расіі за агрэсію супраць Украіны. Таму трэба адключаць карэспандэнцкія рахункі, ввесці поўнае эмбарга на фінансавыя аперацыі з гэтымі банкамі. І размова ідзе пра 4 банкі. Гэта Белаграпромбанк, гэта Белінвестбанк, гэта Банк Дабрабыт, былы Мінск-Масква і Беларускі банк развіцця. За іншых банкаў пакуль такая магчымасць фінансава-эканамічных аперацый захоўваецца. Таму, калі у вас ёсць картка Белаграпромбанка, раю проста памяняць на іншы банк.
Але гэта знак для ўсіх кіраўнікоў банкаў. Я казаў у эфіры Белсата, што вас чакае такі самы лёс, калі Лукашенко не зменіць палітыку. Гэта моцныя сігналы да рэжыму Лукашэнкі. Экспорт узбраенняў з Беларусі. Дарэчы, гэтую тэму першы раз я падняў яшчэ ў 2020 годзе. Першае пісьмо, адно з першых, якія напісаў у Брюссель, трэба абмежаваць магчымасці экспорту ўзбраенняў з Беларусі на сусветны рынок, нават у рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Таму што зарабляе на экспорце ўзбраенняў сям'я Лукашэнкі, Віктор Лукашенко і Александр Лукашенко, яго гаманцы, такія там як Зайцаў і іншыя. Так вось, пачалася вайна ў 2022 годзе, і гэта нават не прывяло да ўвядзення гэтага эмбарга. Толькі сёння, на жаль, толькі сёння уводзіцца поўная эмбарга на магчымасці паставак на тэрыторыі Еўрапейскага Саюзу узбраенняў. Я разумею, што гэта таксама сігнал і да іншых краінаў, якія яшчэ купляюць узбраенне з Беларусі, што Еўрапейскі Саюз можа ўводзіць у адносінах да іх санкцыі, калі яны будуць гэта рабіць. Прыкладам увядзення санкцый, напрыклад, на індыйскае прадпрыемства перапрацоўкі расійскай нафты, на кітайскі банк. Гэта ўсё ускосна дае моцныя сігналы. Так што гэта, безумоўна, увядзенне санкцый на канкрэтныя военно-прамысловыя прадпрыемствы важна, бо гэта сігнал таксама моцныя блакавання іх магчымасцяў супрацоўніцтва з ЕС. Але ўсё ж такі сектаральныя санкцыі, яны маюць большую вагу і большую эфектыўнасць. Так, ну і такі прэцэдэнт, так, хутчэй, вот вы кажаце, што сігнал, ну і прэцэдэнт, што Еўразвяз так рашуча блокуе так у той жа Індыі і ў Кітаі прадпрыемствы, кампаніі, так, у тым ліку. Вы кажаце, што сапраўды мы пакуль не маем дакументаў так на руках, што канкрэтна, якім чынам гэтыя санкцыі будуць рэалізоўвацца, да, кантралявацца, іх выкананне і так далей. Мы таксама маем каментар Франыка Вячорка, які згодны з вамі і сказаў, што канкрэтна па Беларусі новы пакет санкцыяў для звычайных беларусаў нічога істотна не мяняе. Гэтыя банкі раней ужо былі забаненыя так прасвіт. Эканоміка пацерпіць, гэта вы звярнулі слушна ўвагу. У Расіі будзе менш грошай, каб рабіць тыя ж замовы ВПК беларускага і купляць тавары. А ці Лукашенко неяк пацерпіць ад гэтага, ягоная пазіцыя? Ці вось гэтыя санкцыі і працэс перамоваў, который пачаўся вось з США, з геолагам, гэта все розныя справы і яны не перасякаюцца? Ну, па-першае, няма калектыўнага захаду, няма перамоваў на сённяшні дзень. Ёсць пазіцыя Злучаных Штатаў Амерыкі і Еўрапейскага Саюза, якія саюзнікі, але маюць розныя пазіцыі. Ёсць пазіцыя Великабрытаніі і Канады. Калі мы паглядзім пра камунікацыю, якая адбылася па трэку ЗША, яна прывяла да вызвалення, але она не прывяла да змены палітыкі, як з боку рэжыму Лукашэнкі, так і з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Злучаныя Штаты Амерыкі на сённяшні дзень не змянілі сваю палітыку ў адносінах да Лукашэнкі. З боку Лукашэнкі таксама зменаў не адбылося. Калі мы паглядзім на еўрапейскую палітыку, то тут не мяняецца пазіцыя Еўрапейскага Саюза. Яны кажуць пра тое, што змены могуць адбыцца толькі тады, калі Лукашенко рэальна, а не касметычна будзе змяняць унутраную рэпрэсіўную і знешнюю агрэсіўную палітыку. І давайте паглядзім, што робіць пасля перамоваў з Кітам Келлагам Лукашенко. Ну, па-першае, праваабаронцы нам даюць дакладную інфармацыю, што з пачатку года было вызвалена 105 палітычных зняволеных, але трапіла ў статус палітычных зняволеных 167 асобаў. Значыцца, тут не змены, а пагаршэнне сітуацыі. Мы бачым пагаршэнне сітуацыі на мяжы з Польшай, Літвой і Латвіяй, асабліва на мяжы з Польшай. Ідуць атакі мігрантам, які выкарыстоўваюць кактэйлі Молатава, дрэва, палкі з цвікамі, кідаюць гэта ў пагранічнікаў, у вайсковых, каб іх параніць. На жаль, ужо былі і трагічныя сітуацыі. Мы бачым, што Лукашенко саўдзельнічае ў агрэсіі, ён займаецца вытворчасцю зброі ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Мы бачым, што Лукашенко плануе правесці вучэнні Захад-2025. Праваабаронцы гвалтам крычаць, што ідуць масавыя затрыманні ў Мінску, у Гародні, што адбыліся масавыя затрыманні перад 3 ліпеня, што зараз па малых гарадах ідуць затрыманні, у Барановічах, у Жодзіна, у Бярозе. Прабачце, Олег Хаменко, прыклад вядомай асобы, да, палац, затрыманы палітычны статус палітзняволенага, сям'я бізнесмену, бацька, сын, асуджаны. І такіх прыкладаў вельмі шмат. То есть, наадварот, Лукашенко не змяняе палітыку, такія прыклады можна прыводзіць, Спадар Павел, таксама насамрэч такія прыклады можна прыводзіць доўга, але на вашу думку, ці вось гэтае новае абмежаванне неяк прымусяць Лукашенку змяніць гэтую знешнюю агрэсіўную палітыку, як вы кажаце, і ўнутраную рэпрэсіўную? Ці ўсё ж такі ўсё застанецца без зменаў?
Слухайте, можна нічога не рабіць і чакаць, калі Лукашенко сам зменіць. Чаму за 30 гадоў Лукашенко не змяніў сваю палітыку? Ён заўсёды быў прарасійска арыентаваны, і ён быў антыдэмакратычны кіраўнік, які гвалтаваў беларусаў і парушаў правы чалавека. Давайте просто, калі мы не будем применять санкции адносна да рэжыму Лукашенко, то мы просто будем павялічваць доходы сям'і Лукашенко. Ён будзе зарабляць больш, а 3% будет дзяліцца з беларусамі, да? Бо мы ж разумеем, што гэтыя санкцыі перадусім накіраваны на тое, каб абмежаваць яго магчымасці, яго сям'і зарабляць на абыходжанні санкцый, на гандалі дзяржаўнымі таварамі, вытворчасцю якіх займаюцца дзяржаўныя прадпрыемствы. Наша мэта гэта незалежная, свабодная, вольная, дэмакратычная Беларусь, дзе няма палітычных зняволеных і няма рэпрэсій. Гэта наша галоўная мэта. Як да яе дайсці? У нас абмежаваная колькасць інструментаў. Давайте заўтра заклічам разам з Белсатам, правядзем 24-гадзінны прамы эфір і заклічам усіх беларусаў выйсці на вуліцы. Вы лічыце, беларусы выйдуць? Ну, не. Я думаю, что Белсат не мае права закликать до выходу, покольки мы просто показываем... Давайте эфир политикам разом. Дайте нам эфир. Ну, не выйдуць беларусы. Я про гэта кажу. Так у нас якія застаюцца инструменты? У нас есть инструмент ціску. Гэта санкции. И сучасная гісторыя Беларусі даводила, что Лукашенко под тиском менял политику. И вот сегодня наступае тая линия, мяжа, чырвоная линия, где он повинен разуметь, что наступае крытычны момент для экономики. Але вы кажете, что вы кажете про то, что ён меняе свою политику. И коли, например, наступае момент, коли он может змяніць политику. Ён спадзяваўся, например, вот на то, что можно нешта для себе выгандляваць, коли был визит Келага, якога мы уже згадывали, так? И тут маем ізноў пагаршэнне ситуации. Что значит спадзяваўся? И пачаў больш масава затрымліваць беларусаў? На что ён спадзяваўся? Гэта хлус. Гэта здраднік, гэта чалавек, якому верыць нельзя. Пасля сустрэчы з Кітам Келагам масавыя застрыманні ў Мінску, у Гародні, у Жодзіна, у Бабруйску. Пра што мы кажам з вами? Ну гэта ж прапагандысцкія наратывы. Гэта прапагандзе выгадна сказаць. Ён мяняе палітыку, вызваліўшы 14 асобаў разам з Сергеем Ціхановскім. Добра, што вызваліў, важна, што вызваліў, але палітыку ён не мяняе, ён яе пагаршае. Гэта факты, гэта не маі словы, гэта інфармацыя праваабаронцаў. І таксама, спадар Павел, ці ёсць у вас спадзеў, што гэтыя абмежаванні новыя, якія прапісаныя ў 18-м пакеце, не змогуць быць абыдзеныя? Тое, чым займаюцца беларускія расследавальнікі, мы пастаянна ведаем пра тое, што схемы абыходу знаходзяцца і даволі хутка, то ці не будзе тут той самай сітуацыі, як вы думаеце? Слухайте, у жыцці нічога ідэальнага няма. Нема ідэальных суразмоўцаў у эфіры, нема ідэальных палітыкаў, нема нічога ідэальнага. Але пытанне ў тым, рабіць ці не рабіць. Калі не рабіць, то тады просто агульная вялікая дзірка. І абыходзіць нічога не трэба, бо просто можна прадаваць у Беларусь тавары, якія яна будзе пастаўляць Расіі і забіваць украінцаў. І ў тым ліку беларусаў і беларусак, якія ваююць на баку Украіны. Альбо рабіць гэта і пазней кантраляваць выкананне санкцый. Зразумела, што дзіркі будуць. Зразумела, што гэты 18-й пакет, чаго мы дамагаліся ў камунікацыі са спецпрадстаўніком па пытаннях санкцыйнай палітыкі амбасадарам Саліванам, павінен быў накіраваны на гарманізацыю санкцый, дзеля таго, каб паменшыць магчымасці рэжыма Лукашэнкі дапамагаць Расіі ў абыходжанні санкцый, зарабляць на абыходжанні санкцый. Але ідэальных сітуацый не бывае. Будуць. Дякуй Богу, у нас ёсць добрыя расследавальнікі, знаходзяць гэтыя дзіркі, паказваюць, і пазней дзіркі закрываюцца. Але важна ўводзіць сектаральныя санкцыі. І вось зараз гэты накірунак менавіта абраны. Сектаральныя санкцыі, яны памяншаюць магчымасці існавання дзірак. Калі санкцыі на прадпрыемства, заўтра з'явіцца пракладка, і праз пракладку пройдуць гэтыя санкцыі. Ці зменіць ён палітыку? Ну, гэта рытарычнае пытанне. Я не ведаю, і вы не ведаеце. Але калі мы хочам дамагчыся, каб яна змянілася, то мы павінны гэта рабіць. Бо не рабіць и различивать, что он просто так, подчухавши потылицу, раніцай скажет, давайте я зменю политику, отчиню все незалежные СМИ, Белсат зарегиструю у Мінску, няхай наша Ніва вернется, палітзняволеныя открываю все двери. Хтосьці ў гэтую гісторыю верыць, что он таким добреньким дедушкой завтра выйдзе гэта все зробіць? Ну не, диктатору трэба прымушаць. І такі падыход рэалізуе Еўрапейскі Саюз не толькі ў адносінах да Лукашэнкі, а ў тым ліку ў адносінах да Расіі. А папулізм у палітыцы, ну гэта казаць, беларусы і беларускі, ідзіце ваяваць ва Ўкраіну, бо гэта самае галоўнае. Але адначасова папулізмам з'яўляецца сказаць,
давайте адменім санкцыі на Беларусь. Каб тавары ішлі ў Расію, там вытворчасць зброі адбывалася, і пазней гэта зброя забівала беларусаў, якія бароняць Украіну. Вось гэта папулізм. Я лічу, што трэба дапамагаць Украіне, але трэба і ціснуць на рэжым Лукашэнкі. Так, спадар Павел, дзякую вам вялікі за размову. Мусім сканчаць, хоць заўсёды з вами застаюцца яшчэ недагавораныя пытанні. Вось для мяне, так, гэтае пытанне, як навучыцца, вось можа на наступны эфір, як навучыцца вось гэты санкцыйны ціск вельмі манетызаваць, так і канкрэтна выкарыстоўваць дзеля вызвалення, так? І спынення рэпрэсій, так? Вось як гэтую схему яшчэ знайсці тады было? Я, акрамя гэтага, хочу яшчэ нагадаць, што Белсату не дазвалялі ў Беларусі працаваць, незалежна ад таго, ці гэта быў перыяд... Афіцыйна, так. Ці гэта быў перыяд пацяплення стасункаў Лукашэнкі з еўрапейскімі краінамі, ці наадварот. Мы заўсёды працавалі праз перашкоды. А вось мы хочам дамагчыся, каб Белсат мог працаваць у Беларусі. Гэта адна з галоўных мэтаў для нас. Ну, абагульняючы, конечно. Я думаю, што гэта мара ўсіх беларусаў. Дзякуем за гэтую размову. Кіраўнік НАУ Павел Латушка быў спадарства і нашым госцем. Але мы застаемся ў гэтай тэмы прыняцця найбуйнейшага пакета санкцый з боку Еўразвяза супраць Расіі, у тым ліку і Беларусі. Неўзабаве ў нашым эфіры украінскі палітолог Яўген Магда ацэніць эфектыўнасць абмежаванняў для Расіі ў вядзенні вайны з Украінай. А пакуль заклікаем спадарства падтрымаць нас лайкам ці каментаром. Як зрабіць гэта бяспечна, глядзіце ў наступным нашым відэа. Як бяспечна глядзець і чытаць Белсат. Падтрымлівайце нас толькі тады, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Не выкарыстоўвайце сапраўднага імя ў сацыяльных сетках. Гэта першая перашкода для сілавікоў, каб вас ідэнтыфікаваць. Перад выхадам з дому або паездкаю за мяжу ачысціце тэлефон. Выдаліце палітычныя допісы, каментары і падабайкі. Навучыцеся карыстацца VPN-ам. Гэта дапаможа на выпадак, калі заблакуюць YouTube ці іншыя сервісы. Карыстайцеся бяспечным месенджерам. Выкарыстоўвайце П-Телеграм, версію ад кіберпартызанаў з магчымасцю схаванага акаунту і кодам доступу. Больш падрабязна на нашым сайце. Там вы знойдзеце інструкцыі і парады, як заставацца ў бяспецы. Як і абяцалі, Яўген Магда, палітолог з Украіны, з намі на відэасувязі знаходзіцца. Вечар добры, спадар Магда. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добры вечар. Канкрэтна з Кіева нават. Прывітанне. Спадзяемся. Так, з Києва. Што сувязь у нас добрая захаваецца, і все будзе ціха, спакойна. Ну, акурат, як вы ў Украіне паставіліся да новага 18-го пакету супраць Расіі за агрэсію? Знаєте, пакет санкцій – це спосіб Заходу демонструвати свою позицію і показувати, що він підтримує Україну і намагається завдати Росії шкоди. Але якщо це вже 18-й пакет, то виникає питання, а що не так з попередніми 17-ма? Треба давати собі звіт в тому, що пакети санкцій – це прагнення поєднати завдання шкоди Росії і мінімізувати шкоду для тих країн, які ці санкції запроваджують. Адже економіка в сучасному світі, вона поєднана. Тому я думаю, що після 18-го будуть ще пакети, і це за великим рахунком не секрет. Так, вы кажаце пра тое, што будуць наступныя пакеты, і пра гэта ўжо заявіў кіраўнік Міністэрства замежных справаў Эстоніі Маргус Цахна. Ён сказаў, што Еўразвяз ужо пачаў працаваць над наступным пакетам і кажа, мы не спынімся на полумерах. Ці гэта сапраўды паўмеры, то бок тыя папярэднія 17 і цяпер ты 18, то гэта толькі паўмеры? Бо перад вами Павел Латушка быў і з перспектывы Беларусі з вялікім энтузіазмам ацэньваюць у нас гэты пакет. Павел Латушка політик, а я ні. Я не хочу бути політиком. Я вважаю, що в умовах війни треба говорити правду, в тому числі нашим друзям. Так, Україна вдячна тому, що європейські країни нам допомагають, і Сполучені Штати допомагають, Канада, Австралія, Японія, нам допомагає значна частина світу. Але поки що не відбулося нічого такого, де б повністю завдало удару по економіці Росії. Якщо зараз в Києві повітряна тривога, то ви маєте знати, що в російських ракетах
і шахедах є західні компоненти. І вони часто відіграють там ключову роль. Як так сталося, коли вже 18-й пакет санкцій узгоджено? Я думаю, що це питання не до мене. Ну, не толькі заходнія тэхналогіі, але і ўжо расследаванне праведзенае, што беларускія, у тым ліку, мікрасхемы, але ў 18-м пакеце Беларусі вельмі мала. І нават, можна сказаць, сімвалічна, так? Там фактычна супраць некалькіх прадпрыемстваў. Гэта адмысловая пазіцыя Еўразвязу, на вашу думку, ці звычайная бюрократыя? Я противник того, щоб об'єднувати Росію і Білорусь в одному санкційному пакеті. Але я за те, щоб нагадувати світові про те, що Лукашенко сам назвав себе співагресором. І робив це не один раз. Я впевнений, що він знав, що в лютому 22-го року буде вторгнення. Він не знав тільки дати, бо Росія не наважувалась йому її сказати. А так, він геополітичний денщик кремлівського диктатора. І це треба достатньо чітко розуміти. Натуральна паўстае пытанне, як можа Масква адрэагаваць на ўвядзенне гэтага новага пакету. І мы маем заяву Дмітрия Медведева, які кажа пра тое, што удары будуць наносіцца яшчэ мацнейшыя. Ці гэта магчыма наогул, так? Ну, це рыторычнае пытанне. Зразу згадується, що після повідомлення, анекдот про те, що після повідомлення про запровадження нового пакету санкцій Медведєв знищив Фінляндію 0,5 літра. Тому його заяви, вони дозволяють говорити саме про таку тональність. Спадару Яген, ну, мы тут все ведаеце, нам цікавая беларуская перспектыва на гэтыя падзеі, ну і поспехи Украины таксама на полі бою, як таксама пэўная надзея, шанс на беларускую незалежнасць, так, на наше вяртанне дадому. А таму цяпер вельмі шмат дыскусій у беларускім дэмакратычным асяродку, вот, можа, улічваючы, бачачы вось эту трошачкі зацікаўленасць Лукашэнкі там дыалогам з Захадам, і вось гэтыя ягоныя мірныя рознага кшталту ініцыятывы і прадпрыемствы працавуюць так на вайну, але ж і абмен палонных адбываецца, так, ну і спробы зрабіць менш там правакатыўныя гэтыя вучэнні Захад 2025, і мы тут задумваемся, ці варта можа вцягвацца вот у гэтыя дыалогавыя справы, там трошкі за штосьці падзякаваць, Лукашенко можа выпусціць палітвязняў, менш будзе дапамагаць рассеюванне в Украіне. Як это з Украінай бачыцца вось гэты момант цяпер, так, вось гэты час перад вот этим сканчэннем этого ультыматума чарговага? Украіна глядзіць на Беларусь з надзеяй, што все-таки, мы так прынамсі глядзім, што з Беларусь у нейкі момант выскачыць ад гэтага, так, расійскага ўплыву, ад расійскіх санкцый. Як з Украінай вось гэта бачна? Тое, што у розных пакетах нас лепш трымаць, вы ўжо сказалі. Давайте чесно, я дивлюсь на Білорусь набагато більш зацікавлено, ніж переважна більшість громадян України. Тому що я розумію, що у нас можуть бути спільні перспективи, у нас можуть бути спільні дії. Але я розумію, що ключ від перспектив Лукашенка, він все-таки зараз перебуває в Росії. І я також розумію ще один момент, що станом на сьогодні, якщо Лукашенко раптом зникне, змінити його може тільки ще більш проросійський президент. І це не перебільшення. Я не бачу на сьогоднішній момент у представників білоруських демсил можливості прийти до влади. Зміна влади може відбутися тільки зсередини Білорусі. А потім і ви, і інші ваші колеги, серед яких багато моїх друзів, зможуть повернутися додому. І це, я думаю, наша спільна мотивація – робити все для того, щоб Білорусь, як країна в центрі Європи, стала справді європейською країною, де живуть справжні європейці, а не русські со знаком качества, як казав Лукашенко. Мы сегодня в редакции аккурат параўноўвалі колькасць пакетаў санкцыйных, якія ўведзеныя з шахматамі, там, дзе ёсць шах і мат, калі мы дакладна ведаем, як мы дзейнічаем. Тут мы маем 18-й пакет. Агулам санкцыйны ціск, ці гэта правільны кірунак у тым, каб спыніць агрэсію Расіі? Вы верыце так, што ў выніку санкцый будзе вайна спынена? Ні. Агресію можна спинити тільки військовий спосіб.
і хоча б нарощуванням військового виробництва. Це єдина можливість. Тобто на сьогоднішній момент Україна в умовах обстрілів, тривог, нальотів виробляє більше гаубиць самохідних, ніж Франція. Це до того, як ми прагнемо до перемоги. І повірте, що ми цінуємо всіх, хто нам допомагає. Хтось з санкціями проти агресора, хтось добрим словом. Але основний тягар війни, безумовно, лежить на силах оборони України і тих українцях, які їм допомагають. Дякую вялікі за розмову. Спадарований Ген Магда, політолог з України, був нами на відеосувязі. Поспіху вам і тихої, спокійної ночі. І гэта ўсе тэмы ў студыі Белсат. Наперадзе спадарства чакае агляд найцікавейшых публікацыяў з сацыяльных сетак Белсат онлайн. Вашай увазе. Пакуль вуліцы ў беларускіх гарадах ад моцных дажджоў пераўтварыліся ў венецыянскія каналы, у лесе росло сапраўднае грыбное золото. Калі вы думаеце, што 50 кілаграмаў лісічак – гэта казка, паглядзіце наступнае відэа з тэлеграм-каналу Белсат. Пацаны, дзяўчаты, прыляцеў з бору, насабачыў грыбоў. Рады дасці не магу. В гэтым году колькі камароў, колькі гэтых камароў, мяне мільёны, мяне ўжо... Я уже лупцевал себе, я думаю, дубу, да. На самой справе. Когда вы побачите у лясу медведя, и у вас сакеры ножи, первое, что ты зробишь, это пустишь подливку с задней оттулины. Я тебе кажу, вот я зараз пойду помышу, штаны переодену, мы будем перебирать грибы. Вот таки урожай, хай панянка зараз, як убачить, елки сміяться будуть, то який сміх, там сльози з вушей потякуть. І вона як побачить його коша, Арчик прийде, то там більше 50 кілограмів. Плаче сцена, плаче широка аудиторія для героя гэтага сюжета. Якая мова? Насабачыў грибов. Просто на цитаты можна разрывать. Ну, из земли вылетаем вышэй. Марс. На зямлі прадалі кавалак Марсу. Адбылося гэта на аукцыёне Сотбіс у ЗША. Арганізатары з малатка прадалі марсіянскі метэарыт NAA 16788 за рэкордныя 5 мільёнаў 300 тысяч долараў. Камень вагой амаль 25 кілаграмаў знайшлі 2 гады таму ў Сахары, у Нігеры. На ім характэрная чырвона-карычневая корка і глыбокія западзіны ад праходу праз атмасферу. Вядома, што на зямлі толькі 400 метэарытаў маюць марсіянскае паходжанне. І цяпер адзін з іх у прыватнай калекцыі. Хто яго купіў? Таямніца. Хімію можна полюбіць, нават калі ў школе вы цярпець не маглі гэтыя навукі. Дапамагчы ў гэтым здольная Кейт Бібердорф, прафесарка грамадскага разумення навукі ў Нотр-Даме. Падчас сваіх лекцыяў яна выкарыстоўвае агонь і нават робіць выбухі, каб абудзіць цікавасць студэнтаў да прадмету. Як праходзяць заняткі, можна паглядзець на фэйсбук-старонцы Белсату і ў жывым эфіры ўжо цяпер. А на YouTube-канале Белсату нашыя калегі правялі апытанне, чаму беларусы працягваюць купляць кватэры, нават калі цэны растуць так, як цяпер.
У галасаванні паўдзельнічалі 228 чалавек. І вось, што яны думаюць. 50% лічаць, што няма лепшых варыянтаў для інвестыцыяў. 18%, што інвестары скупляюць кватэры, спадзяючыся на далейшы рост цэнаў. 17% мяркуюць, што людзі баяцца далейшага падаражэння, таму і купляюць. І толькі 15% згадалі, што долар трохі знізіўся, што і выклікала гэткі попыт. На гэтым у нас усё. Дзякуем спадарству, што былі разам з намі цягам гэтыя гадзіны. Дзякуем за вашу актыўнасць у чаце нашай трансляцыі. Мы бачым все ваши паведамленні, бачым ваши лайки і сардэчкі. Дасылаем вам. І таксама бачым тое, што вы дзякуеце нам за працу, ну а мы дзякуем за вашу увагу і за тое, што вы абавязкова далучаецеся да кожнага вечара нашых эфіры. Для вас працавалі Анастасія Русецкая. Алесь Залеўскі. До новых сустрэчаў на Белсаце. Добрага вечара.